Чым палохае Лукашенко, у чым ён прызнаецца і што кажа пра сваіх галоўных саюзнікаў, да якой бяды рыхтуецца адно міністэрства і якія праблемы прызнае іншае, а таксама як пакупка звычайнага дома ў беларускай правінцыі ператварылася ці то ў фільм жахаў, ці то ў трагікамедыю. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся кадры з апошніх інтэрв'ю Александра Лукашэнкі, і некаторыя рэчы там весяляць, а некаторыя палохаюць. Напрыклад, Лукашенко і прама і ўскосна загаварыў пра вайну Беларусі і Расіі. Гэта вельмі важны момант, проста паслухайце спачатку вось гэтыя словы Лукашэнкі. Тут ён адказвае, што было б, калі ў 20-м годзе ў Беларусі змянілася ўлада. Я понимал, если они придут к власти, это война. Почему война? Потому что мгновенно в Польше и Литве были подготовлены части, и в Украине тоже в стороне не осталась, ведь санкции они первыми ввели, и дальше пошло бы так. Они искали повод ввода натовских войск, а тут к власти пришли, позвали под Смоленском войска. Что Россия бы на это спокойно смотрела. Она сегодня воюет, чтобы НАТО не было в Украине, а то НАТО в течение суток там бы вышли. Законно вышли. Власти пригласили суверенного государства. Россия бы ответила. И это началась война. І гэта на самай справе даволі страшная заява, бо Лукашенко адкрыта кажа, што яго так званы старэйшы брат адмаўляе Беларусі ў суб'ектнасці і што калі б Беларусь вырашыла ўступіць у НАТО, вырашыла афіцыйна рашэннем улады, то Расія б пайшла вайной на Беларусь. І гэтыя словы фактычна сведчаць, што мір у Беларусі захоўваецца роўна да таго моманту, пакуль беларуская ўлада задавальняе Пуціна. І як толькі яму нешта не спадабаецца, пральецца кроў. Вось такая ў нас сёння незалежнасць, і вось такі ў Лукашэнкі саюзнікі. Больш небяспечная, чым любыя ворагі. Былі яшчэ два вельмі цікавыя моманты, якія какетліва выразалі са сваіх відэа беларускія прапагандысты, але ж апублікавалі расійскія. У тым жа інтэрв'ю Лукашенко паразважаў пра перспектывы ўваходжання Беларусі ў склад Расіі і нечакана выказаўся вельмі рэзка. Цытата: «Так пытанні ставіць нельга, гэта немагчыма і нерэалізуема. Баюся нават сказаць, што гэта вайна». Канец цытаты. Праўда, адразу жа ён удакладніў, гэтае пытанне, маўляў, ніколі не стаяла паміж ім і Пуціным, але ж зноў цытата: «У Расіі сяму каму карціць у высокіх колах». То бок, мары пуцінскай эліты далучыць Беларусь Лукашенко прызнае. Загаварыў таксама Лукашенко і пра выбары, і з вясёлай усмешкай пацвердзіў фальсіфікацыі. Праўда, абвінаваціў у іх сваіх жа чыноўнікаў. Маўляў, гэта яны такім чынам спаборнічаюць, хто больш яго любіць. Я даже признался, что ну ладно, там 82 или сколько было процентов у губернаторов, и у вас, и у нас есть такое соревнование. А Гомельская область там 79%. Ну, я тут буду все делать, чтобы было 79,5. У кого-то 80, нет, ну 80,2. Вот я признал, что это возможно. У меня таких данных нет, но вот возможно, знаю, что такие тенденции бывают. Ну ладно, пускай 3%, не 82, а 78%. Ну пускай 5%, пусть 75% я реально набрал. Акрамя таго, Лукашенко зноў кажа пра правакацыі падчас выбараў і абяцае, што пратэстаў у Беларусі больш ніколі не будзе. Что касается провокаций, они были и будут всегда. Поэтому я не исключаю, что провокации возможны. Но мы уроки 2020 года хорошо выучили. Но вот этого больше не будет. Мы это не допустим. Дарэчы, словы Лукашэнкі ці то пацвярджае, ці то абвяргае міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Ён паведаміў, што ўжо ў лістападзе наступіць актыўная фаза вучэнняў і трэніровак сілавікоў, каб падрыхтаваць іх да выбараў. Кубракоў адзначыў, што міліцыя прааналізуе стан грамадскай бяспекі ў кожным населеным пункце Беларусі, правядзе баявое зладжванне і праверыць працу аператыўна-сітуацыйных штабоў. Але і гэта не ўсё. Кубракоў рыхтуе сваіх байцоў да выбараў як да сапраўднай вайны з беларусамі, бо падчас гэтых трэніровак сілавікі адпрацуюць дзеянні нават па вызваленні закладнікаў, а таксама па спыненні захопаў адміністрацыйных будынкаў з масавым знаходжаннем грамадзян.
Ну і стаў вядомы першы дэкаратыўны канкурэнт Лукашэнкі на гэтых выбарах. Персона, праўда, чаканая. Гэта былы міліцыянт Олег Гайдукевіч, які цяпер узначальвае кішэнную ліберальна-дэмакратычную партыю Беларусі. Гайдукевіч, нагадаем, вылучаўся на выбары і ў 2020 годзе, але пасля зняў сваю кандыдатуру са словамі, што не можа быць прастытуткай. Невядома, што змянілася, але цяпер Гайдукевіч можа ўсё. І вось так тлумачыць сваё рашэнне. Я хочу откровенно сказать. Вот ненавидят они нашего президента, враги, центры эти западные, потому что он сохранил страну, он сохранил суверенитет, укрепил ее, не продал ее. И я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Только патриоты должны быть. Магілёўскі губернатар скача на лапаце. Кіраўнік вобласці Анатолій Саченко наведаў бабруйскае прадпрыемства «Легпрамразвіццё», дзе яму паказалі новую прадукцыю. Чыноўнік асабіста правёў краш-тэст бабруйскіх вырабаў. Напрыклад, паскакаў на шуфлі і пакідаў на падлогу кантэйнеры, каб праверыць, ці яны не зламаюцца альбо паб'юцца. Відэа гэтых прыгодаў і Саченко сам выклаў у сваім тык-ток-акаунце. Сёння Лукашенко уручыў узнагароды сваім самым галоўным сілавікам, супрацоўнікам службы аховы прэзідэнта. Тут адзначым, як сам Лукашенко называе сваіх целаахоўнікаў. Я знаю, вы как бойцы, я часто называю вас боевиками по-свойски. Вы люди подготовленные. У той жа прамове Лукашенко паабяцаў, што па выхадзе на пенсію яго целаахоўнікі будуць атрымліваць новую працу ўжо ў чынавенстве. Лучшие из лучших из вас будут направлены на трудовой фронт гражданский, где вы будете выполнять свою миссию. Всегда к этому себя готовьте. Тут, праўда, няма нічога дзіўнага, бо ставіць былых сілавікоў чыноўнікамі ці нават міністрамі Лукашенко вельмі любіць і практыкуе гэта ўжо даўно. А тут людзі, на яго думку, надзейныя, якія гадамі былі максімальна блізка да яго цела. Праўда, прыклад былога лукашэнкаўскага ахоўніка Андрэя Уцюрына, якога пасадзілі за карупцыю, паказвае, што нават і такія надзейныя персанажы часам могуць непрыемна здзівіць свайго галоўнага начальніка. Мінздароўя б'е трывогу. Пачаліся крытычныя праблемы з абсталяваннем для беларускіх дзіцячых хірургаў. Пра гэта гаворыцца ва ўнутранай справаздачы, якую партал «Зеркало» атрымаў з дапамогай Белпола. Паводле дакумента, зношанасць высокаспецыялізаванага абсталявання ў цяперашні час набліжаецца да 100%. Таксама крытычная сітуацыя склалася з лапараскапічным, эндаскапічным абсталяваннем і інструментамі ў абласных і міжраённых бальніцах. 80% наяўнага ў рэгіёнах эндаскапічнага абсталявання сярэдняга і нізкага ўзроўню, што не дазваляе правесці паўнавартасныя дыягнастычныя даследаванні і абцяжарвае вызначэнне дыягназу, асабліва ва ўзроставай групе дзяцей да года. Ведамства кажа, што за апошнія 30 гадоў не было цэнтралізаваных закупак эндаскапічнага абсталявання для дзяцей, а за апошнія 15 гадоў закупак лапараскапічнага абсталявання. У кароткатэрміновай перспектыве вырашаць праблему прапануюць, арганізаваўшы цэнтралізаваную закупку сучаснага абсталявання і інструментаў. У даўгатэрміновай кажуць пра неабходнасць сістэмнага падыходу да закупак. Але чаму гэтыя меры не распачалі раней у справаздачы, не сказана. Ну і ў працяг медыцынскай тэмы. Чыноўнікі прыдумалі пернік і пугу для беларускіх медработнікаў. Адна з галоўных праблем сённяшняй Беларусі, якую пацвярджае нават Лукашенко, недахоп кваліфікаваных кадраў. Асабліва цяжкая сітуацыя складваецца ў медыцыне. Праз эміграцыю і палітычныя чысткі ў Беларусі не хапае каля 14 000 медработнікаў. Але ж як улады збіраюцца вырашаць гэтае пытанне? Ва ўнутраным дакуменце Міністэрства аховы здароўя, які атрымалі журналісты партала «Зеркало», чыноўнікі адкрыта кажуць пра кадравы крызіс. Яны называюць зарплату ключавым фактарам у вырашэнні праблемы і плануюць яе падняць. Праўда, не радыкальна. Дактарам хочуць падняць заробак менш чым на 1%, сярэдняму медперсаналу прыкладна на 7%. Таксама міністэрства абяцае ўзяць на асабісты кантроль пытанні прэмій і надбавак для медыцынскіх работнікаў. Наступная ідэя чыноўнікаў – гэта павялічыць набор на медыцынскія спецыяльнасці і адначасова зрабіць больш жорсткім кантроль за абавязковай адпрацоўкай маладых спецыялістаў. І тут цікава, бо з аднаго боку чыноўнікі прапануюць плаціць маладым спецыялістам грашовыя надбаўкі і шукаць магчымасці прадастаўляць ім жыллё, але ж пры гэтым маладым дактарам будзе амаль немагчыма памяняць месца размеркавання. Акрамя таго, чыноўнікі хочуць забараніць выезд з Беларусі тым медыкам, хто адвучыўся на бюджэце, адмовіўся ад размеркавання і не сплаціў грошы дзяржаве. Ну і трэцяе рашэнне па запаветах Лукашэнкі. Ратаваць сітуацыю ў медыцыне збіраюцца з дапамогай пенсіянераў. З імі збіраюцца заключаць кантракты на максімальна магчымыя тэрміны. Акрамя гэтага,
для працуючых пенсіянераў медыкаў прадугледзелі шэраг прывілеяў. Напрыклад, яны змогуць усталёўваць індывідуальны графік працы і браць адпачынкі ў зручны для сябе час. Таксама ім не трэба будзе праходзіць прафесійную атэстацыю на пацверджанне кваліфікацыйнай катэгорыі. Праўда, ужо цяпер у беларускай медыцыне амаль 20% работнікаў гэта людзі пенсійнага ўзросту, а калі прапановы чыноўнікаў спрацуюць, то пажылых медыкаў падобна стане яшчэ больш. Беларуская правінцыйная трагікамедыя і фільм жахаў адначасова. Ва ўшачах Віцебскай вобласці сям'я купіла сабе дом. Усё было нармальна, пакуль побач раптам не адкрылася рытуальная зала, куды едуць развітацца з нябожчыкамі іх блізкія. У выніку бацька скардзіцца, што кожны дзень яго сям'я бачыць труны, крыжы і людзей у слязах і жалобе. Па яго словах, з-за такога стрэсу 10гадовы сын нават перастаў спаць па начах. Мужчына кажа, што ўсе яго скаргі начальства рытуальнай залы ігнаруе, а беларускія законы падобна такое суседства таксама ніяк не рэгламентуюць. Таму цяпер абураны жыхар вырашыў змагацца іншымі метадамі. Ён абяцае, што будзе гучна ўключаць на сваім участку музыку, каб такім чынам адпалохваць кліентаў рытуальнай залы. Для Ушачского района, для ушачан, вы уж извините, если в ритуальный зал на промкомбинате заказываете, то будете под музыку хранить, потому что музыка будет играть всегда. Начальство там предупреждено, с ними разговаривались, они на компромиссы никакие не идут, сказали, идите пишите, что хотите, то и делайте. Вот. Поэтому на нас не обижайтесь. У вас горе, я согласен. Я свечку поставлю за каждого, кому помешаем. В церковь схожу, за каждого покойного, который под музыку будет. Но у меня через день тоже слезы здесь не нужны. Стары сябар Рамана Пратасевіча выйшаў з турмы. Гаворка ідзе пра журналіста Владзіміра Чудзянцова, чалавека з вельмі неадназначнай біяграфіяй, які па некаторых версіях быў сапраўдным стваральнікам канала «Нехта». Падрабязна пра яго мы расказвалі ў вялікім сюжэце пра Рамана Пратасевіча. Дарэчы, сам Раман і сустракаў свайго даўняга знаёмага. Прынамсі, першае фота Чудзянцова на волі з'явілася якраз у канале Пратасевіча. Што будзе далей цікава, бо Пратасевіч ужо анансаваў вялікае інтэрв'ю з Чудзянцовым, так што, магчыма, былы вязень у хуткім часе далучыцца да новага жыцця свайго былога падначаленага Рамана Пратасевіча, у якім трэба ухваляць сілавікоў і Лукашэнку. Уладзімір Чудзянцоў, нагадаем, быў затрыманы ў восені 19-го года і пасля асуджаны на 5,5 гадоў за перавозку і захоўванне наркатычных рэчываў, а таксама за дэманстрацыю непаўналетнім відэа для дарослых. Паверыў падпалкоўніку і згубіў усё. 46гадовы жыхар Гомеля стаў ахвярай абману, які нават следчы камітэт назваў каласальным. Мужчыну паступіў званок нібыта ад супрацоўніка банка. Схема была стандартнай. На вашае імя хочуць узяць крэдыт, давайце ратаваць грошы. Мужчына паверыў і панеслася. Наступны званок быў ужо ад падпалкоўніка мінскай міліцыі, які растлумачыў, што мужчына знаходзіцца ў аператыўнай распрацоўцы за сумнеўных рахункаў і нерухомасці. Чалавек строга прапанаваў два варыянты развіцця падзей: альбо сіза на час разбору палётаў, альбо ролю прынады для зловы махляроў. Мужчына выбраў другі варыянт і пагадзіўся на нібыта фіктыўны продаж сваёй трохпакаёвай кватэры. Ён пазбавіўся ад нерухомасці, а атрыманыя ад продажу грошы 95 000 рублёў перавёў на названыя махлярамі банкаўскія рахункі. Але і на гэтым зламыснікі не спыніліся і яшчэ доўга тэлефанавалі пацярпеламу з дзіўнымі заданнямі. Напрыклад, яны загадвалі яму афармляць на сябе мноства сім-карт ці адкрываць рахункі ў розных банках. Калі мужчына ўсвядоміў, што стаў ахвярай падману, звярнуўся ў міліцыю. Цяпер ён застаўся без кватэры, грошай, а махляроў спрабуюць знайсці ўжо сапраўдныя сілавікі. Ну і нарэшце добрая навіна. Вядомая беларуская оперная спявачка Маргарыта Ляўчук стала мамай. Яна нарадзіла хлопчыка. Нядаўна Маргарыта пераехала жыць ва ўкраіну і выйшла там замуж. Яе абраннік украінец Руслан Карнейка. Ён з Харкава, дзе вучыўся ў Нацыянальным універсітэце паветраных сіл імя Івана Кажадуба. Руслан служыць у супрацьпаветранай абароне Украіны і збіў каля дзясятка дронаў на подступах да Харкава. Сама спявачка ездзіла на фронт выступаць перад вайскоўцамі разам з украінскім культурным дэсантам. Тады яна і пазнаёмілася з Русланам. Цяпер Маргарыта працягвае жыць ва ўкраіне. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.